Хвалёны Езус Христус. У эфіры перадача «Салезіянскі футбол» і яе вядучы Уладыслаў Зарэцкі. Сёння мы з вами ўзгадаем 20-й гульнявы дзень на 6-м Кубку Дона Боска. Дзень, у які гулялі паўфінальныя матчы. Тэмай 20-го дня была падзяка. Арганізатары дзякавалі камандам за ўдзел у КДБ-6, а таксама ўзгадвалі той шлях, які ім давялося пераадолець. Галы, перамогі, медалі – гэта не самае галоўнае, што можна было атрымаць ад Кубку Дона Боска. Кожны атрымаў ад удзелу ў турніры нешта сваё. І мы вельмі спадзяемся, што ўсё атрыманае з'яўляецца станоўчым. За права ўдзельнічаць у фінале Савіо змагалася з землякамі, а Мірыэль з Вінігрэтам. Давайце паназіраем за гэтымі супрацьстаяннямі. Першымі на поле выйшлі землякі і Савіо. Землякі адразу пачалі гуляць вельмі хутка з высокім прэсінгам, не даючы гульцам Савіо нават падняць галаву. Толькі дзякуючы добрай гульні свайго брамніка Віталія Буліса, Савіо не прапусціў яшчэ на першых хвілінах сустрэчы. Далей гульня крыху выраўнялася, і моманты пачалі з'яўляцца таксама і каля брамы землякоў. Але перавага дэбютантаў турніру была відавочнай. Першы тайм землякі скончылі з перамогай 1-0. У другім тайме, пры ліку 3-0, у Савіо атрымалася правесці выніковую атаку і аднавіць надзею на выхад у фінал. Толькі ў землякоў наконт гэтага было іншае меркаванне. 3-1. Землякі з першай спробы выходзяць у фінал. Галы ў гэтай гульні забівалі Пінковскі Арцём і двойчы Казарэвіч Аляксей за землякоў. А за Савіо трапны стрэл атрымаўся ў Івана Святоха. У другім паўфінале сустрэліся Мірыэль і Вінігрэт. Дзеючыя чэмпіёны адразу пайшлі наперад і вельмі хутка адкрылі лік у сустрэчы. Па першых хвілінах гульні Вінігрэт гуляў настолькі ўпэўнена, што здавалася, убачыць Мірыэль у фінале іх заўзятары не могуць нават і марыць. Але Мірыэль у чарговы раз знайшоў у сабе сілы навязаць барацьбу і зрабіць шлях Вінігрэта ў другі запар фінал вельмі няпростым. Гледачы сталі сведкамі прыгожай камбінацыйнай гульні, добрага індывідуальнага майстэрства асобных гульцоў, а таксама прыгожых галоў. Вынік сустрэчы 5-3 на карысць Вінігрэта. Каманда выходзіць у фінал, а Мірыэль пазмагаецца з Савіо ў матчы за бронзу. У дадзенай сустрэчы галы забівалі Буткевіч Яўген, Філіповіч Філіп, Гараховіч Яўген і двойчы Вышынскі Аляксей за Вінігрэт, а за Мірыэль Яўген Козак і двойчы Ясюра Аляксандр. We'll be right back.
сёння ў мяне ўсё. У хуткім часе чакайце агляд фіналу. А пакуль я з вамі развітваюся. Да новых сустрэч. З Богам!